Уладзімір Караткевіч – адна з самых яркіх постацей беларускай літаратуры 20-го стагоддзя. Ён плённа працаваў як паэт, празаік, драматург, публіцыст і літаратурны крытык. Асаблівая заслуга Караткевіча перад беларускай літаратурай у распрацоўцы гістарычнай тэматыкі. У Беларусі ён выканаў тую гістарычную місію, што Вальтер Скотт у Англіі, Генрых Сенкевіч у Польшчы, а што датычыць гістарычнага дэтэктыва, то ён апярэдзіў сусветна вядомага Умберта Эка. Сёлета, у лістападзе, Караткевічу спаўняецца 90 гадоў. Гісторыя была арганічнай часткай духоўнага жыцця Караткевіча. Ён стварыў летапіс роднай зямлі. Як выдатны майстар жанру гістарычнага дэтэктыва раскрыўся Караткевіч у аповесці «Дзікае паляванне караля Стаха». Падзеі адбываюцца ў канцы 80-х гадоў 19-го стагоддзя ў глухім кутку Беларусі. Учоны-фалькларыст Андрэй Беларэцкі, шукаючы народныя легенды, трапляе ў маёнтак балотныя яліны. Там ён становіцца сведкам і удзельнікам фантастычных і незвычайных здарэнняў. Значным творам беларускай літаратуры 20-го стагоддзя стаў раман «Каласы пад сярпом тваім». У ім створана шырокая панарама народнага жыцця, перададзена грамадская атмасфера напярэдадні паўстання 1863-1864 года у Беларусі, Літве і Польшчы. Дасканала раскрыўся талент Караткевіча ў рамане «Христос прызямліўся ў гародні». Падзеі твора адбываюцца ў Беларусі ў 16 стагоддзі. Аднак у ім можна выявіць і праекцыю на сучаснасць. Спачатку ўзнік сцэнарый фільма «Жыццё і ўзнясенне Юрася Братчыка». Потым быў напісаны сам раман «Христос прызямліўся ў гародні». Па мастацкім асаблівасцям гэты раман можна аднесці да такіх твораў сусветнай літаратуры, як Гаргантюа і Пантагрюэль Рабле, Майстар і Маргарыта Булгакова. Гэты адметны і глыбокі па зместу твор увабраў сабе традыцыі фальклорнай смехавой культуры. Калі гаварыць пра дэтэктыўны раман «Чорны замак Альшанскі», то неабходна азначыць, што ў ім выявілася характэрная для пісьменніка думка пра арганічную повесць часоў. Дзеля гістарычнай справядлівасці змагаюцца галоўны герой твора Антон Косміч, навуковец, спецыяліст па сярэдневяковай гісторыі са злачынцамі. Творы Уладзіміра Караткевіча пераведзены на рускую і некалькі еўрапейскіх моў. Існуе меркаванне, што ён заслугоўвае шырокай сусветнай вядомасці, бо менавіта Караткевіч і пачаў пісаць гістарычныя дэтэктывы задоўга да таго, як сталі папулярнымі яны дзякуючы Умберта Эка і Дэну Брауну.